Лукашенко далікатна намякае, рыхтуе грамадства, што ў Беларусі будзе беднасць. Рэжым-то ведае, што пэўныя працэсы яны немінучыя. Гэта беларусацэнтрычны канал Пара. Вітаю вас. Як вы ведаеце, у першыя дні верасня Лукашенко адправіўся ў Віцебск. Там яму падсунулі мясцовы студэнцкі актыў мясцовых ябацек. Адбылася сустрэча. Лукашенко казаў, смешная досыць рэча, як для Віцебска. Пра неабходнасць інавацый, тэхналагічнага прарыву, што без гэтага не выжывем, не пражывём і гэтак далей. Гучала это, канешне, смешна, таму што Беларусь цэнтралізаваная пад Менск. Рэйтынг нават паводле беларускіх мерак віцебскіх ВНУ не самы высокі, хоць горад класны, Марк Шагал, помнік Альгерду, у рэгіёне цудоўная прырода. Беларусь цэнтралізаваная пад Менск. Усё самае важнае сцягваюць у Менск, гэта ж тычыцца і сфераў адукацыі і гэтак далей. Але ў гэтым візіце быў сімвалізм, быў псіхалагічны падтэкст. Лукашенко рыхтуецца да няпростых часоў для сябе і для Беларусі. І што гэта за няпростыя часы, ён, уласна, прагаворваецца. Знаете, лучше жить где-то немножко беднее, чем воевать, как это у нас происходит за пределами нашей страны. Наша Беларусь просто забыла, что мы живем в условиях незаконных, варварских санкций. Будет больше отдача в экономике. Поверьте, никто не разворует, это все будет ваше, наше совместное. Трэба прызнаць, што рэжым, спецыялісты рэжыма выдатна процідзейнічалі магчымаму эканамічнаму абвалу ў Беларусі. І сёння мы маем сітуацыю, калі з улікам вайны, там сітуацыі ў рэгіёне, беларусы жывуць досыць годна. Вось агучвалася лічба, там сярэдні заробак выйшаў на 2000 рублёў. Тут, канешне, многія не вераць у такі сярэдні заробак. Трэба глядзець медыанны, так? З разлікам на сярэднестатыстычнага чалавека там па ўсёй Беларусі, не толькі ў Менску. Тым не менш, выжываць можна, многія задаволеныя і гэтак далей. У 2020 годзе, калі эканамісты некаторыя казалі, людзі з адукацыяй адпаведнай, што ўсё, рэжым лясне пад уздзеяннем санкцый, гэтая ножка крэсла эканамічная абваліцца, шансаў няма, гэтага і блізка не здарылася. Тады захад наадварот рэжыму дапамог. У посткавідны год экспарт вырас радыкальна. У роттердамскія парты прадукцыі паступала ў 5 разоў болей, чым вось у гэты кавідны год. З Украінай у 3 разы экспарт вырас. З Польшай, з Літвой у разы вырас там і гэтак далей. Наадварот, дапамаглі ўтрымацца этому рэжыму па поўнай праграме. Ўсё было вельмі добра. Але зараз Лукашенко не проста так шле такія сігналы, што лепш жыць больш бедна, але каб не было вайны. Вось такі наратыў. Таму што яны пралічылі, што будзе бяда, будуць працэсы. З чым гэта звязана? У першую чаргу з магчымай эканамічнай дэстабілізацыяй у Расіі, калі расейцы ўжо не змогуць датаваць у эканоміку Беларусі і падтрымліваць, скажам так, сённяшні ўзровень. З гэтым звязана тое, што вот это апантаныя спробы прарывацца то ў Індыю, то ў Пакістан, кланяцца перад кітайцамі, штосьці там на захад спрабаваць прарывацца. Відаць, што сітуацыя вельмі кепская. А ў Расіі гэта эканамічная дэстабілізацыя, яна відавочная, так? Столькі год ваяваць, столькі выдаткоўваць грошай, ўсё калі-небудзь заканчваецца. Ужо выпатрашылі запасы гэтых алігархаў. Што тут казаць? Сёння апошнія такія патугі і намаганні робяцца на Донбасе, каб выйсці на адміністратыўныя межы этой Донецкай вобласці. Я кажу пра Пакроўскі, Тарэцкі, поспехі ёсць. Но ты выдаткоўваеш на звычайнага байца грошай, што вот столькі зарабляе айцішнік з Сіліконавай даліны. Но это не можа вечна працягвацца. Расія і так была, мякка кажучы, не самай багатай дзяржавай, асабліва, калі глядзець на дабрабыт людзей, сітуацыя это будзе пагаршацца, будзе не да Беларусі, Лукашенко гэта ведае. Другі момант – это палітычная дэстабілізацыя пуцінскага рэжыма. Канешне, калі яны зараз дасягнуць поспехаў у этой Донецкай вобласці, там нейкія размовы пра мір, нейкая паўза, там неяк можна будзе ўтрымацца. Упіраюцца украінцы, не гледзячы на все праблемы, што яны там фартыфікацыі не будуюць, карупцыя і гэтак далей, штосьці будзе прадпрымацца. А тут яшчэ выбары ў Злучаных Штатах Амерыкі, так? А новы рашучы прэзідэнт проста зменіць сітуацыю. Нафта, долары для Расіі могуць скончыцца.
Значыцца, нейкія абмежаванні для нафтаздабытчыкаў у Злучаных Штатах будуць адмененыя. І абсалютна лагічны крок Злучаных Штатаў, новай улады, калі здарыцца гэтая новая ўлада, это таксама пытанне, але цалкам імаверна. І яны зробяць усё, каб всё вот эту нафтавую жылку перарэзаць Расіі. Для гэтага ёсць усе магчымасці, рэцэпт вельмі просты, як гэта робіцца. І тады будзе проста не да Беларусі. Вось чаму Лукашенка падымае гэтыя наратывы, і відавочна, што будуць працэсы. І менавіта таму яны хочуць як мага больш хутка правесці так званыя прэзідэнцкія выбары напрыканцы лютага 25 года, менш чым праз паўгода, да моманту, калі можа пачацца гэтая дэстабілізацыя, все зрабіць, аформіць выбары, а там ужо дадуць як-небудзь рады гэтай сітуацыі. Вось у чым прычына. Ну, працэсы будуць, часы будуць вельмі цікавыя. І мяне здзіўляюць увогуле настроі, наратывы у апанентаў рэжыма. Палітыкі, аналітыкі, эксперты, вось гэта весь песімізм, які мы чуем абсалютна, так? Некаторыя песімізму не выказваюцца, кажуць, што скажа Захад, і таксама так сабе вот інструментик Захада, такое складваецца ўражанне, уплыву ніякога няма, палітычнай барацьбы тут не бачна, Захад хутчэй у такой сітуацыі будзе з самім Лукашэнкам дамаўляцца. Але працэсы будуць, шансы будуць. І калі я падымаю пытанне у гутарках, у інтэрв'ю, што я вось не веру пра тое, што 5-10 год рэжым гэта яшчэ будзе існаваць, ну, многія на мяне глядзяць, як і на іншапланецяніна, ты што? Вось я вярнуся да інтэрв'ю на рацыі з Паўлам Усавым, калі я вот спрабаваў паспрашацца, што это все доўга не працягнецца. Вось які быў адказ Паўла Усава, давайте яшчэ раз прыгадаем. Я калі чую пра такія перспектывы, кароткатэрміновыя, 5 год там, ці 10 год, я проста хачу з гэтага месца знікнуць. Катэгарычна не згодны, уверыць у падобнае не магу. Шаноўная публіка, напішыце ў каментарах, ці вы верыце, што вось такі намер Лукашэнкі правесці лібералізацыю толькі ўжо з элементамі канцлагера, ці можа гэта атрымацца? Спадар Павел, мы з вами гутарылі... Яго ўжо атрымалася. Ён 5 год утрымлівае ўладу пасля крызісу 20-го году. І на сённяшні дзень яму нічога не перашкаджае утрымаць уладу наступныя 5 год. Таму трэба глядзець рэальна на рэчы. Пра лібералізацыю ніхто не кажа. Аднова кантракта гэта ніякая не лібералізацыя. Гэта трэба разумець, бо рэпрэсіі будуць працягвацца і людзей будуць сажаць. Бо на сённяшні дзень ніякага іншага інструменту, як акрамя рэпрэсіяў, Лукашенко ў руках не мае. Ён будзе на іх абапірацца. Але тое, што на сённяшні дзень яму нічога не перашкаджае правесці пры ўладзе яшчэ наступныя 5 год, гэта факт. Ну, калі не адбудзецца нечага кшталту таго, што мы назіраем у Маскве, абвал поўнай сітуацыі рэжыму Пуціна, ці там паспяховы працяг аперацыі украінцаў і прайграныя Масквы, вось гэта тыя фактары, якія маглі б змяніць умовы існавання рэжыму Лукашенка, але калі мы кажам пра дадзены момант і сыходзім з гэтага моманту на сённяшні дзень, то няма ніякіх перашкодаў. Я б на месцы нашых аналітыкаў, шчыра скажу вам, казаў бы пра магчымасці, а не пра тое ж, не пра статус КВО, і не разважаў бы, што вот так вот усё кепска, значыцца, ніякіх магчымасцяў няма, Лукашенко ўладу захаваў, 10 год это можа цягнуцца і гэтак далей. Вот фактор Украіны, ну, канешне, ён можа сыграць, но экзістэнцыйная пагроза украінцам. Ну, не вырашаюцца ў іх пэўныя праблемы, это праўда. Карупцыя. Меліся будаваць там этая вось фартыфікацыю абарончую на Донбасе. Нічога не збудавана, відаць, грошы папілілі. Но сітуацыя такая, вымушана яны будуць дзейнічаць. Ну, краіна можа знікнуць. Дэстабілізацыя ў Расіі, ну, ўжо сёння паглядзіце на Каўказ. У Дагестане нібыта тэракт, так? Ужо там сепаратысцкія настроі. У Чечні ўжо кланы пачынаюць ваяваць. Все разумеюць, што Пуцін нанёс у прынцыпе вялізную шкоду Расіі, што вот гэты патрыятычны угар з-за вайны столькі часу мінула, няма ўжо гэтага угару, і вынікаў вайсковых не будзе. Но это дэстабілізацыя гэтага рэжыму. Канешне, это все на Беларусь паўплывае.
І от у мяне была размова на выхадных прыватная з аналітыкам эстонскім Арне Віедла, чалавек, які цікавіцца Беларусю, разумее працэсы. І ён кажа, што любая новая ўлада ў Расіі, любая, будзе дзейнічаць абсалютна інакш. Не будзе гэтых інтэграцый з мэтай там анексіі, не анексуюць Беларусь там і гэтак далей. Яны ж бачаць, што ў глобальным сэнсе якая нанесеная шкода. Вось калі ласка вам. Швецыя ў НАТО, Фінляндыя ў НАТО. Ну і што? Эканоміка ніякіх перспектываў на будучыню адбудоўваць дзесяцігоддзямі цяпер. Трэба пасля таго, што здарылася. Перспектыў ніякіх. Трэба дзейнічаць абсалютна інакш. Все, не сярэднявечныя часы. Кітай, які тут мог замахнуцца і замахваўся на Трэцюю сусветную вайну, яны паглядзелі і пабачылі, што не вырашаюцца пытанні гэтымі вайсковымі метадамі, упіраюцца народы, яны не будуць так дзейнічаць. І яны пабачылі, у іх эканамічныя праблемы. Ужо дэмаграфія в мінус ідзе. Ужо там банкаўскі крызіс, будаўнічы крызіс. Пра эканоміку будуць думаць, каб іхная імперыя гэтая не развалілася ўвогуле на шмат кавалашкаў. І таму і для Беларусі няма такіх ужо аж апакаліптычных рызыкаў, а вось працэсы, безумоўна, будуць адбывацца. Так, ёсць вялікая праблема, што вось гэтыя персаналісцкія рэжымы, яны заточаныя пад Лукашэнку, яны заточаныя пад Пуціна. Ну, паглядзіце на іх, ну, выглядаюць як людзі, якіх хутка не стане. Ну і все, і факт. І адбудуцца гэтыя працэсы і не праз 10 год, і не праз 5 гадоў, я абсалютна ў гэтым перакананы. Ну, вось за межамі Беларусі пэўныя арганізацыі, аналітыкі не хочуць у гэта верыць. Вось надрукавалі даследаванне арганізацыі Chatham House, там все. Выбарка па Беларусі, там ледзьве недакладныя лічбы, там метадалогія дакладная на 80%, паказвае погляды беларусаў унутры краіны. Траціна там гатовая ў Расію там ісці здавацца, інтэгравацца. За еўразвяз толькі 13%. Яшчэ траціна ўвогуле не вызначаная, сацыялагічны тэрмін балота. Слухайце, ну як ты можаш праводзіць даследаванні сацыялагічныя ў сённяшняй сітуацыі? Ну, нармальны беларускі партызан, яму тэлефануюць там, ці ён з кімсьці звязваецца там па інтэрнэце. Ты за інтэграцыю з Расіяй. Ну, канешне, чалавек падумае, з Губазіка тэлефануюць. Да, за інтэграцыю. А за Еўрасаюз? Не за Еўрасаюз. Ну, адкуль ты можаш в этой сітуацыі бачыць карціну? Ну, у той час, калі проста дыктатура ў краіне поўным ходам канцлагер. Зменіцца сітуацыя, не стане этих РТР, НТВ, лукашэнкаўскай прапаганды. Будуць нармальныя медыа, будуць нармальныя дыскусіі. Карцінка эта цалкам зменіцца. Калі ў 2020 годзе мы мелі лічбы з Акадэміі навук, Інстытут сацыялогіі, што ў Менску Лукашэнку падтрымлівалі не боль, ну там 20% плюс, вот такі рэальны ягоны рэйтынг. Дык это было сацыялагічнае апытанне рэальнае, так? І тое людзі маглі пабаяцца шчыра адказаць. Ну, слухайце, што эта сітуацыя так моцна змянілася? Вайна адбылася, так? Перспектыў ніякіх на будучыню сур'ёзных. Што людзі Лукашэнку маглі палюбіць? Ну, прагматычныя нашы людзі, не будуць яны так думаць. Абсалютна мы маем перспектывы, не трэба весціся вот на гэтыя наратывы лукашэнкаўскай прапаганды. Тыя ж самыя чыноўнікі, наменклатуршчыкі, вось, не ўсе ж там замяшаныя ў рэпрэсіях, не ва ўсіх рукі па локаць у крыві. Увогуле вось гэтых асобаў з карных апаратаў, якіх трэба люстраваць, пакараць іх, апынецца, што не так і шмат. Канешне, эта наменклатура разумее, у якой небяспечнай мы сітуацыі. Ледзь пад вайну не падставіліся, так? Эканамічных перспектыў на будучыню няма. І все это таму, што заплацілі цэну за тое, каб далей трымаўся Лукашенко. Ну, канешне, усе абсалютна кваліфікаваныя, ў прынцыпе, як эканоміку развіваць, дзяржаўную справу ведаюць. І я не думаю, што ад Лукашэнкі ў захапленні. Ну, калі шчыра адказаць, пакуль мімікруюць, ну, шчыра людзі разумеюць, што трэба рабіць. Які насамрэч у Беларусі патэнцыял, калі займацца справай грунтоўна. Ну што, можа, мільён людзей выехаў, самыя эканамічна спелыя, так? Падаткі ў краіну не паступаюць. Ну верні іх, развівайце сектары КТ. Якія перспектывы, якія транзітныя перспектывы перад Беларусю, калі там розныя дзелкі з рэжыма не будуць это все раскрадаць. Канешне, все разумеюць, што на этом здорово можна падняцца, умацавацца па лініі адукацыі, інтэгравацца ў захад.
І все, що тычыцца там Євросоюзу, ну зразумела, што НАТО, канешне, трэба мець моцнае войска, а не з якога там смеюцца розныя аналітыкі замежныя. І так, умець сябе абараніць, это зразумела. Ну а ва ўсім астатнім будзем дзейнічаць так, як выгадна Беларусі, з улікам нашых нацыянальных інтарэсаў. Все, ў прынцыпе, ведаюць, што рабіць. Дэстабілізацыя пасля лукашэнкаўскага рэжыму не адбудзецца, а вось дэстабілізацыя рэжыма мусіць адбыцца. І эканамічны фактар можа тут сыграць ролю. Таму я лічу, што не трэба, значыцца, паддавацца нейкай журботе. Якраз таки мы зараз маем час, калі там пэўныя аналітыкі гавораць, што ўсё прапала, это той самы момант, калі якраз таки самае цікавае можа пачаць адбывацца, і я думаю, што пачне. А нам трэба трымаць сябе ў кандыцыі пара.